За што Лукашенко просіць прабачэння? У чым яго пераконвае Наталля Эйсмонт, а таксама якія падрабязнасці вядомыя пра гучную аперацыю беларускіх спецслужб? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Падзякі і выбачэнні Аляксандра Лукашэнкі. Сёння ён займаецца выбарамі, і ад самага пачатку дзяржаўныя газеты і каналы атрымалі загад падтрымаць ягоных дэкаратыўных канкурэнтаў. Пока журналисты здесь, я бы просил журналистов передать своим руководителям, если кто-то из кандидатов в президенты, которые собирают подписи, захотят что-то рассказать, вот в таком плане, как это сейчас происходит, это надо сделать. Затым Лукашенко рассыпаўся ў падзяках прадстаўнікам сваёй ініцыятыўнай групы і нават папрасіў у іх прабачэння, што не правёў гэтую сустрэчу раней. Тым часам Лукашэнку пераконваюць у неверагоднай народнай падтрымцы. Як хваліцца яго прэс-сакратарка Наталля Эйсмонт, подпісы за Лукашэнку як кандыдата ў прэзідэнты паставілі ажно 1,5 мільёна беларусаў. За гэта, дарэчы, прысутныя атрымалі з вуснаў Лукашэнкі даволі дзіўны камплімент. По тому объему подписей и количеству, которое вы собрали, это катастрофическая работа. Я даже не ожидал, что так будет. Праўда, як гэта робіцца, усе мы добра ведаем. Работнікам бюджэтных прадпрыемстваў проста загадваюць падпісацца і за Лукашэнку, і за яго кішэнных апанентаў. У выпадку адмовы наступствы ўсім таксама добра зразумелыя, але ж сам Лукашенко пераконвае сябе, што ўсё робіцца шчыра і пяшчотна, без ціску і пагроз. Уважаемые друзья, прежде чем начать наш разговор, я хочу вас искренне поблагодарить за ту работу, которую вы провели и проводите, не знаю, как это назвать, в помощь, наверное, действующему президенту. Я это очень ценю. Можна колькі заўгодна смяяцца з Лукашэнкі ці з яго кішэнных генералаў, сілавікоў і спецслужбістаў, але часам яны робяць сваю страшную справу вельмі і вельмі эфектыўна. На жаль, так адбылося і цяпер. Былога байца палка Каліноўскага Васіля Верамейчыка затрымалі ва В'етнаме і перадалі беларускім уладам. Васілю Верамейчыку 34 гады. Ён выпускнік ваеннай акадэміі Беларусі па спецыялізацыі ваенная псіхалогія і ідэалагічная праца ў войску. Каля 7 гадоў ён адслужыў ва ўзброеных сілах Беларусі, але ў 16-м годзе звольніўся ў званні лейтэнанта і пачаў працаваць у IT. У 2020 годзе Верамейчык падтрымаў рух за свабодныя выбары, а таксама удзельнічаў у мітынгах і маршах. У лістападзе таго ж года яго затрымалі сілавікі і падазравалі яго ў падпалах аўтамабіля супрацоўнікаў пракуратуры, але пасля 10 сутак арышту Васіль выйшаў на волю, бо ніякіх доказаў не знайшлі. На пачатку 21 года праз пагрозу паўторнага арышту Верамейчык эміграваў ва Ўкраіну, дзе жыў сям'ёй у Львове. Калі пачалася вайна, ён адразу пайшоў на фронт добраахвотнікам, а затым далучыўся да палка Каліноўскага. Васіль узяў сабе пазыўны «Пацук» і быў намеснікам Івана Марчука з пазыўным «Брэст» у батальёне «Волат». Верамейчык удзельнічаў у сур'ёзных баях, меў раненні і нават быў узнагароджаны медалём «Украіна перш за ўсё». У красавіку 22 года ён выжыў у страшным баі ў Мікалаеўскай вобласці. Тады 7 байцоў загінулі 5. Але ж праз нейкі час у Васіля здарыўся канфлікт са штабам палка Каліноўскага. Падрабязнасці невядомыя, але ў выніку Верамейчыку забаранілі ўезд ва Ўкраіну і ён з'ехаў у Літву. Але і там пачаліся праблемы. Праз тое, што Васіль быў афіцэрам беларускай арміі, Літва прызнала яго пагрозай нацыянальнай бяспецы. Верамейчык мог абскардзіць гэтае рашэнне ў судзе, але ён не стаў гэтага рабіць, бо, як кажа жонка, праз такое рашэнне быў моцна пакрыўджаны на ўлады Літвы. Пасля ён хацеў пасяліцца ў Грузіі, але яго, як беларускага актывіста, і туды не пусцілі. У выніку ён асеў ва В'етнаме, што, як цяпер зразумела, стала фатальнай памылкай. У В'етнаме Васіль жыў са студзеня гэтага года. Усё, здаецца, было нармальна, але ж 13 лістапада ў адным з бараў Ханоя, сталіцы В'етнама, беларуса раптам затрымалі. Як кажуць яго сябры, Васіль паспеў пазваніць ім і паведаміць пра нейкую бойку і чаканне паліцыі. Пасля сувязь з Верамейчыкам знікла. Выглядае, што ўсё гэта, і бойка, і затрыманне былі даўно і чотка спланаванай аперацыяй беларускага КДБ разам з в'етнамскімі ўладамі, бо ўжо на наступны дзень пасля затрымання Верамейчыка выдалі ў Беларусь. Яго забралі з Ханоя лукашэнкаўскія спецслужбы. Пастановачным відэа, нібыта з прыбыццём затрыманага Васіля, КДБ пахваліўся учора ў чарговым прапагандысцкім тэлесюжэце. Цяпер Верамейчыка чакае крымінальная справа і хутчэй за ўсё не адна, бо лукашэнкаўцы даўно прызналі полк Каліноўскага тэрарыстычнай арганізацыяй і
І толькі удзел у ім пагражае тэрмінам да 15 гадоў, а ўлічваючы афіцэрскае мінулае верамейчыка і яго службу ў беларускім войску, то на радзіме шкадаваць яго дакладна не будуць, бо беларускія сілавікі вельмі нервова рэагуюць на сваіх калег, якія пераходзяць на бок народа. Але і гэта не ўсё, бо ў тым жа сюжэце паказалі яшчэ аднаго затрыманага хлопца – Максіма Ралько. У яго бяруць інтэрв'ю проста ў камеры мінскага СІЗА КДБ. Прапаганда таксама прадставіла яго былым байцом палка Каліноўскага. Вядома, што раней Ралько фігураваў у медыа як актывіст апазіцыі, які жыве за мяжой. Але як і калі Максім Ралько трапіў у Беларусь і калі ён быў затрыманы, інфармацыі, на жаль, няма. Дзікая гісторыя адбылася ў Мазырскім раёне. Там мужчына пасля смерці жонкі адзін выхоўваў 12гадовага сына. Падлетак паціху пачаў хуліганіць, збягаў з хаты, прагульваў школу і гэтак далей. У выніку бацька прыдумаў шакуючае рашэнне. Ён прывязаў сына за нагу 2-метровым металічным тросікам да батарэі ў сябе ў пакоі. У прыкаванага малога не было магчымасці нават выйсці ў туалет і паесці. Ежу яму ў пакой прыносіла прабабуля. Даведаліся пра такое дзікае выхаванне выпадкова. Педагогі са школы прыйшлі да сям'і з планавым візітам і ўбачылі, што хлопчык сядзіць на ланцугу. Настаўнікі паведамілі пра гэта ў міліцыю, і ў выніку на бацьку хлопца завялі крыміналку за незаконнае пазбаўленне волі, і суд прызначыў яму 2 гады калоніі з адтэрміноўкай і штраф у памеры 100 базавых велічынь, а гэта 4000 рублёў. Што тычыцца малога, то яго падобна забяруць сям'і, але не праз жорсткае выхаванне бацькі, а праз яго дрэнныя паводзіны, бо ў школе падлетка характарызуюць адмоўна, а прафілактычная праца інспектараў па справах непаўналетніх вынікаў таксама не дала. І цяпер суд вырашае пытанне о пераводзе хлопца ў спецыяльную навучальна-выхаваўчую установу для падлеткаў. Страшная трагедыя адбылася ў Магілёўскай вобласці. Там, у пасёлку Расна Дрыбінскага раёна, мясцовы жыхар забег у аддзяленне пошты і пачаў граміць памяшканне і збіваць выпадковых людзей. У руках мужчыны быў металічны прут, і ім ён збіў 2 пажылых жанчын, якія трапіліся яму на вочы. Адна з пацярпелых цяпер у бальніцы, а другая 70гадовая пенсіянерка ад траўмаў сканала на месцы. Мужчыну затрымала міліцыя, але што стала прычынай яго страшных паводзінаў, пакуль невядома. Контртэрарыстычная аперацыя праходзіць у Гродні і Гродзенскім раёне. Варушняк сілавікоў, выбухі і вайсковая тэхніка на вуліцах. Хвалявацца не варта, бо гэта чарговая трэніроўка лукашэнкаўцаў перад выбарамі. І, канешне, цікавы парадокс, якога не заўважае ані Лукашенка, ані яго паплечнікі, бо па іх заявах уладу падтрымліваюць больш за 80% беларусаў, але ж чамусьці да выбараў тая так любімая народам улада рыхтуецца як да сапраўднай вайны. Дарэчы, пра Гродна. Днямі там знайшлі страшную пастку. У мясцовым лесапарку Пышкі заўважылі дрот, які быў нацягнуты паміж дрэвамі на ўзроўні чалавечай шыі. Прычым зрабілі гэтую пастку на дарожцы, якой карыстаюцца і байкеры, і раварысты. Падобна, што страшны разлік невядомага маньяка быў на тое, што камусьці з іх дрот у выніку знясе галаву. Прычым байкеры ў выніку і знайшлі гэтую пастку. Яны паведамілі, што адразу звярнуліся ў міліцыю, але толку няма, бо сілавікі ім раілі паставіць фотапасткі і самім шукаць тых, хто нацягнуў той небяспечны дрот. Сёння ў Беларусь прыбылі падарункі для Лукашэнкі. Гэта батарэя зенітных ракетных комплексаў ТОР-М2. Канкрэтна гэтыя комплексы былі дапрацаваныя расійскімі канструктарамі з улікам досведу іх ужывання ў вайне супраць Украіны. Вядома, што гэты ЗРК забяспечвае супрацьпаветраную абарону і здольны выконваць баявыя задачы ў любых кліматычных умовах. Такая батарэя можа адначасова ўразіць 16 цэляў на далёкасці да 12 кіламетраў і вышыні да 10 кіламетраў. Падобна, што галоўная задача гэтых батарэй — абарона ад расійскіх дронаў, якія апошнім часам усё часцей і часцей залятаюць на тэрыторыю Беларусі. Камандуючы беларускімі ваенна-паветранымі сіламі і войскамі супрацьпаветранай абароны Андрэй Лук'яновіч ужо заявіў, што непасрэдна гэты комплекс будзе ахоўваць Мінск. Ну і ў працяг тэмы. Гісторыю з дронамі ў Беларусі ўжо ўзялі ў працу тэлефонныя махляры, і цяпер беларусам сталі прыходзіць просьбы ахвяраваць грошы вяскоўцам з вёскі Верхнія Жары ў Гомельскай вобласці. На гэты раз аферысты ціснуць на эмоцыі. Яны паказваюць фота разбураных дамоў і просяць, цытата, не заставацца абыякавымі да лёсу людзей, пацярпелых ад падзення беспілотніка Герань-2. Далей расказваюць, што там разбурана некалькі дамоў, пацярпелі людзі і гэтак далей. Ёсць нават і такі жаласлівы момант, што жыўцом згарэлі 2 сабакі. Само сабою, усё гэта фейк, падман і развод на грошы. Ніякія дроны на Верхнія Жары не падалі, прынамсі пакуль. Мясцовыя сабакі, калі што, таксама ў парадку.
Чарговыя змены ў беларускім пенсійным заканадаўстве. Цяпер для мужчын. З наступнага года бацька, які адзін выхоўвае дзіця з інваліднасцю, зможа разлічваць на датэрміновую пенсію і атрымаць яе ўжо ў 58, а не ў 63 гады. Але для гэтага трэба выканаць некалькі патрабаванняў. Першае, выхаваць дзіця мінімум да 8 гадоў. Калі дзіця па нейкіх прычынах не дажыве да гэтага ўзросту, то датэрміновай пенсіі не будзе. Другі момант у тым, што стаж працы такога пенсіянера мусіць складаць не менш за 25 гадоў, з якіх павінна быць 5 гадоў страхавога стажу. Гэта значыць з выплатай страхавых узносаў у фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. За тэлефонны званок адправілі ў калонію. У Віцебску судзілі 20гадовага хлопца. Ён не змог пакласці грошы на свой рахунак праз інфакіёсак і ў выніку так раззлаваўся, што пазваніў у Беларусбанк. Падчас размовы юнак падобна выказаў усё набалелае, у тым ліку і неяк негатыўна згадаў Лукашэнку. Скончылася ўсё вялікімі праблемамі, бо супрацоўніца банка перадала змест размовы кіраўніцтву, а тыя пазванілі сілавікам. У выніку на хлопца завялі крыміналку за абразу Лукашэнкі і цяпер прысудзілі яму рэальны тэрмін. Суд адправіў юнака на год і 3 месяцы ў калонію. Таксама быў канфіскаваны мабільнік, з якога хлопец здзейсніў той ракавы званок. Тэлефон прызналі сродкам злачынства. Ад падтрымкі народа да размовы з сілавікамі і песні пра Лукашэнку. Спявак Саша Нема запісаў песню пад назвай «Нада баця». Ён кажа, што вырашыў далучыцца да дзяржаўнага флэшмобу, дзе людзі просяць Лукашэнку ісці на новы тэрмін у прэзідэнты. Адначасова ў прапагандзе выйшаў вялікі артыкул пра спевака з пасылам, маўляў, паглядзіце. Ён пакаяўся, папрасіў прабачэння і цяпер у яго ўсё добра. Нагадаем, што яшчэ нядаўна ў гэтым чэрвені відэа з артыстам публікавалі сілавікі з Губазік. Тады яны хваліліся, што Саша Нема нібыта сам прыйшоў у міліцыю, каб папрасіць прабачэння за свае дзеянні ў 20-м годзе. Пасля спявак казаў, што гэта была цяжкая размова, але, маўляў, яго дзеянні ў 20-м годзе моцна адбіліся на яго кар'еры. Ці заводзілася тады нейкая справа ў дачыненні да артыста, не паведамлялася. Спявак быў на волі, ну а цяпер зрабіў той выбар, які зрабіў. Вось такія навіны чацвярга. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.